Энергетычны эксперимент рэалізуюць у Кобрынскім раёне. У дзіцячым аздараўленчым цэнтры «Жамчужынка» электраэнергію атрымліваюць з дапамогай ветраных установак. Наколькі гэта выгадна, даведаемся з наступнага матэрыялу. У дзіцячым аздараўленчым цэнтры «Жамчужынка» кожнае лета адпачываюць і папраўляюць здароўе каля 1000 хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй Беларусі. А ў маі тут запусцілі яшчэ і гуманітарны праект. Адкрылі дом міласэрнасці на 35 месцаў для адзінокіх састарэлых. Дзіцячыя карпусы, паліклініка, сталовая, дом міласэрнасці, офіс патрабуюць электраэнергіі. А калі дадаць яшчэ асвятленне тэрыторыі і водазабеспячэнне, то затраты на электраэнергію тут немалыя. В летний период у нас очень большие затраты электроэнергии из-за того, что мы пользуемся электроплитами, столовая наша. По сравнению с зимним периодом, это раза в 3-4 больше затраты. Поэтому мы стараемся везде поменять лампы, накаливаем на лампы энергосберегающие. У справе энергазберажэння супрацоўнікі дзіцячага аздараўленчага цэнтра пайшлі на эксперымент. Для атрымання электраэнергіі устанавілі 3 ветрагенератары магутнасцю па 7,5 кВт кожны. Як альтэрнатыву разглядалі і сонца, і біяустаноўкі, але спыніліся на энергіі ветру. І хаця магчымасці ветраэнергетыкі на Брэшчыне расцэньваюцца як сярэднія, дырэктар цэнтра ўпэўнены, яны не прагадаюць. Этими ветряками хотим закрыть 100% потребность нашей электроэнергии. А планируем установить, если все хорошо будет, и как в Писании говорится, и живы будем, то на 100 киловатт, чтобы был. И не только закрывать потребность электроэнергии, но иметь какую-то прибыль от этого. На закупку и установку абсталявання пайшло больш за 40 мільёнаў рублёў. Падобны эксперымент для Брэшчыны можна лічыць неардынарным. Дагэтуль у вобласці ў якасці дадатковых крыніц энергіі выкарыстоўвалі дрэва, сонца і ваду. Наряду с традиционными источниками энергии мы стремимся в области использовать альтернативные источники энергии. Это энергия ветра, солнца и воды. Но так как они занимают не очень большой процент в нашей области, мы все равно стремимся максимально их использовать, тем самым обеспечивая нашу энергетическую безопасность. Ветраўстаноўкі ў Кобрынскім раёне эксперымент. Аб тым, наколькі гэты праект эфектыўны, можна будзе казаць праз пэўны час. Людмила Салзина, Станислав Пякарский, Александр Кривецкий. Областные новины. Кобрынский район.